Брэсцкая Дынамо у сезоне 2019 года упершыню ў сваёй гісторыі стала чэмпіёнам Рэспублікі Беларусь. У адрозненне ад мінулых сезонаў, тады каманда не мела еўракубкаў, бо ў папярэднім чэмпіянаце стала 6-й з чэхам Марцэлам Лічкай, што выконваў абавязкі галоўнага трэнера. Перад сезонам 19 года чэшскі трэнер стаў галоўным на сталай аснове. Брэст моцна пачаў чэмпіянат і ў першых 9 гульнях толькі двойчы згулялі ўнічыю, атрымаўшы 5 перамог. Сябры, як вам новая назва канала? Таполі на полі. Пішыце свае меркаванні ў каментарах. Мне здаецца, яна файная. Клуб працягваў развівацца па ўсіх напрамках. На трэніроўках на сваёй базе выкарыстоўваўся аграменны экран, дзе разбіралі памылкі падчас практыкаванняў, хуткасць бегу трэнавалі з дапамогай парашутаў, а трапнасць з дапамогай гульні ў футбольны гольф. Клуб выйшаў, здавалася, на нармальны еўрапейскі ўзровень у плане падрыхтоўкі. Супернікам Дынамо ў чэмпіянаце быў БТ, што ставаў чэмпіёнам 13 разоў запар. Ці варта тут казаць нешта яшчэ? Барысаўскі клуб у першых 13 гульнях набраў 31 бал з 39 магчымых. Дынамо мела на 2 болей, аднак абедзве каманды выглядалі прыблізна роўнымі. Брэст меў файную атаку, забівалі ў сярэднім амаль 2,5 галы. Дзеніс Лапцеў, Жоэль Фаміе, Павал Савіцкі і Павал Няхайчык у 4 на сярэдзіну сезону забілі болей, чым увесь БТ разам. Аднак Барысаў меў найлепшую абарону. Прапусціў усяго 4 мячы на экватары сезону. БТ все было завязана на Ігары Стасевічы, а Брэст меў некалькі лідараў на полі. Актыўнае і атакуючае Дынамо было агрэсіўнае і ў плане барацьбы на полі. Часам атрымлівалі сапраўдны восеньскі лістапад. Каманда нарэшце пачала атрымліваць перавагу і ад шалёнай падтрымкі хатніх заўзятараў і пераўтвараць яе ў разгромы супернікаў. Былі разгромлены Градзея 4-0, знішчаны ў заходнім дэрбі Нёман 6-1, Гомель 3-0, Іслач 5-1. Катком пераехалі жодзінскіх белазаўцаў 5-1. Энергетык разгромілі 6-2. Атмасфера брэсцкага, здавалася, прымушала здавацца супернікаў яшчэ да пачатку гульні, бо каманды наўпрост не звыклі гуляць перад 10 тысячамі заўзятараў. Зрэшты, так Дынамо і стала чэмпіёнам. БТ быў скінуты з свайго каралеўскага трону і болей туды не вяртаўся. Напрыканцы сезону кантракт з чэшскім трэнерам не быў працягнуты. Каманду чарговы раз узначаліў незаменны легендарны Сергей Кавальчук. Акрамя чэха, каманду таксама пакінуў шатландскі трэнер Пітер Лівен, прэс-аташэ Вольга Хіжэнкова, генеральны менеджер Максім Краснабаев. Новы сезон Дынамо пачала непераканаўча. За 10 тураў была прайграна палова матчаў, пры гэтым летась была толькі адна параза за ўвесь сезон. Быў прайграны Кубак Беларусі і 2 супрацьстаяння з Барысавам. Варта адзначыць і вялікую колькасць траўмаваных на пачатку сезону. А няго ж і сярэдні ўзрост каманды быў немалы. Лідарам на полі было ўжо за 30. Каманду ж узмацнілі Кірыл Пячэнін з Віцебску, Сергей Ігнатовіч з Дынамо Менск, Эліс Бакай з Салігорска Шахцёру, Евген Хачарыдзі з Грэцкага ПАОКа. Зрэшты, усе акрамя Пячэніна прыходзілі вольнымі агентамі. Пакінулі каманду ключавыя гульцы Александр Гутар, Павал Няхайчык, Алексей Хабленко, Чыдзі Асучукву. Атрымалася добра зарабіць на трансферы Іллі Шкурына, што быў прададзены за €500 000. Надзеі на абарону тытула скончыліся ўжо ўвесну, а каманда пасля 10 тураў займала толькі 8-е месца. У першым раўндзе кваліфікацыі Лігі чэмпіёнаў Дынамо атрымала чэмпіёна Казахстана Астану. Казахі 5 разоў выходзілі ў групавыя этапы еўракубкаў. У некаторым сэнсе былі казахскім БТ. Дарэчы, і з барысаўскім клубам яны сустракаліся 4 разы. Летась не пусцілі іх у групу Лігі Еўропы. 3-2 агулам за разгромам БТ ў Казахстане. А ў 16 годзе таксама не пусцілі каманду Капскага у групу Лігі Еўропы. 4-2 па суме 2 гульняў. Каманду трэнаваў чэшскі спецыяліст Міхал Білік, што адначасова кіраваў і зборнай Казахстана. Так што супернік быў сур'ёзны і лёгка шпацару не планавалася. Згодна патрабаванню УЕФА, кваліфікацыйныя раўнды складаліся з аднаго матчу, якія праводзіліся без гледачоў праз сусветную пандэмію каронавіруса. Як зазначана,
на сайце клуба Дынамо Брест. Улетку каманду пакінуў паўлавец, якога прадалі за неблагія 125 тысяч евро. З арэнд у Руху вярнуліся Павел Сядзько і камерунец Абдулае Дыяло. Вольным агентам з энергетыка прыйшоў ліберыйскі нападнік Давід Тве. А гульня нечакана атрымалася жвавай, бо футбалісты не былі таполямі на полі. Ужо на 15-й хвіліне Мілеўскі працягнуў мяч у цэнтры, аддаў на Дыяло, які файна выкаціў на пустыя вароты Міхалу Гардзейчуку. 1-0. А ўжо праз хвіліну казахі згубілі Кірыла Пячэніна на фланзе, і віцеблянін дайшоў да штрафной і прабіў у бліжні кут. 2-0. А ўжо праз 5 минут атака другім тэмпам стварыла трэці гол Дынама. Гардзейчук адпасаваўся з Пячэніным і зрабіў дубль. 3-0. На 37-й, хутка разыграўшы ад сваіх варот, берасцейцы давялі мяч да штрафной казахаў, і малады Павел Сядзько забіў у дальні кут. 4-0, і помста для ўсёй Астаны за мінулыя паразы БТ працягвалася. Напрыканцы тайму харват Марен Томасаў дальнім ударам адыграў адзін мяч, і нейкае пачуццё дэжавю і прысмак Атрамітаса пачаў адчувацца ў заўзятараў Дынама ля экранаў. Яшчэ адзін гол адыграў румын Дорын Ратарыў на 53-й з вуглавога. 4-2, і прывід Шпілеўскага пачаў блукаць па брэсцкім стадыёне. На шчасце, ужо праз 2 хвіліны Мілеўскі ўварваўся ў штрафную і вывеў Дыяло на ўбойную пазіцыю. Сенегалец з другой спробы перайграў брамніка і вярнуў разгромны лік 5-2. Гульня трохі заспакоілася, хоць казахі зноўку маглі скараціць адставанне. За 3 хвіліны да канца сітуацыя паўтарылася. Дыяло памыліўся з пасам у цэнтры поля, Астана спакойна правяла атаку, пасля чаго Бейсебекаў прабіў у бліжні кут Ігнатовіча 5-3. Але на 90-й Дыяло зноўку вывелі на ўбойную пазіцыю. Сенегалец, як і Гардзейчук, робіць дубль і ўсё ж такі даводзіць справу да канчатковага разгрому казахаў. Адпомсцілі за паразы БТ удосталь. Супернікам у другім раўндзе стала баснійскае Сараева, што прайшло ў першым раўндзе валійскіх качэўнікаў з мястэчка на 16 тысяч пад назвай Конаскі. А няго ж і гэты супернік быў старым знаёмым барысаўчан, але з імі БТ ўжо не меў праблем год таму. Таго часу Сараева выйграла чэмпіянат Босніі і Герцагавіны і атрымала свой другі тытул запар. Клуб мог вытраціць некалькі сотняў тысяч еўра на гульцоў і выглядаў камандай здольнай стварыць праблемы. Гульня зноўку мусіла адбыцца на пустым брэсцкім стадыёне. Тым часам у чэмпіянаце Дынама прайграла аднаму з аўтсайдераў бабруйскай Белшыне 2-1. Нягледзячы на адсутнасць заўзятараў, Брэст зноўку файна распачаў сустрэчу. Праз 3 хвіліны пасля свістку Гардзейчук завяршыў нямоцным ударам паддачу Юзапчука. Мяч рыкашэтам ад абаронцы баснякоў па-здрадніцку залецеў у бліжні кут. Балканцы сабраліся і забралі гульню ў свае рукі, ды ціснулі на Дынама. Палешукі ж свае атакі не даводзілі да ўдараў. Сараева некалькі разоў спрабавала намаляваць пенальці, аднак кіпрскі суддзя не купіўся. Але на 34-й госці зраўнялі рахунак. Амар Рахманавіч пасля прастрэлу з фланга, упаўшы на газон, ужо лежачы аддаў пад удар Андрэю Джаканавічу, што ляснуў у атачэнні адразу 3 беларусаў. Нічыя 1-1. Гульня часам нагадвала больш сяброўскую перадсезонную сустрэчу у параўнанні з мінулай з Астаной. Біў здалёк Гардзейчук на 39-й, Сараева мела свой момант на 43-й. На пачатку другого тайму Павел Сядзько выйграў нічыйны мяч перад штрафной, аддаўшы на Пячэніна. Віцеблянін файна падаў штрафную, а там Дыяло наўпрост груддзю адправіў мяч у вароты. 2-1 і Дынама наперадзе. Пасля абедзве каманды маглі адзначыцца цягам 1 хвіліны, і баснякі нават забілі на 55-й, аднак гол пасля дабівання капітана Ахметавіча быў скасаваны праз становішча па-за гульнёй. Вар тады яшчэ не існаваў, бо насамрэч афсайду там не было, аднак мусіла ж пашанцаваць некалі і Брэсту. Дынама магло падвоіць перавагу, аднак удар Дыяло з убойнай пазіцыі заблакаваў абаронца на 61-й. Праз 2 хвіліны брамнік ратаваў балканцаў пасля удару Сядзько. Баснякі спрабавалі ціснуць, аднак бракавала трапнасці, а Сядзько зноўку не здолеў падвоіць перавагу, даўшы маху пасля удару па пустой браме.
пасля памылкі брамніка. Тэхнічныя балканцы атакавалі напрыканцы, а гульня стала складацца з вялікай колькасці небяспечных падкатаў і барацьбы па ўсім полі. Дасталася і брамніку Ігнатовічу, што гуляў упэўнена, аднак госці не шкадавалі нікога. Апошні небяспечны момант быў на паследняй дададзенай хвіліне, калі брамнік Дынама не зафіксаваў пасля ўдару мяч, аднак замест дабівання балканскі нападнік зноўку заехаў у Ігнатовіча. Канцоўка была трохі нервовай, але Брэст выстаяў 2-1. Пасля матчу балканцы атакавалі суддзю, даказваючы яму наконт афсайду, але тое зрэшты ўжо не мела сэнсу. Дынама перамагае Сараева і выходзіць у трэці раунд. Такім чынам, ім заставалася адна перамога, каб дакладна трапіць у нейкі Еўракубак. Лёсаванне мусіла прынесці Брэсту няпростага суперніка праз невысокі рэйтынг клуба. Магчымымі апанентамі былі харвацкая Дынама, сербская Црвена Звезда, азербайджанскі Карабах, аб якім ёсць відэа на канале, ці швейцарскі Янг Бойс з ізраільскім Макабі. Атрымалі клуб з Тель-Авіва і цяпер мусілі гуляць на стадыёне Блумфілд, што зрэшты не мела асаблівага значэння, бо няго ж і там гледачоў не было. Ізраільскі клуб меў вялікі еўракубкавы досвед у параўнанні з беларусамі. Аднак пачатак гульні адразу нагадаў усім, што Беларусь багатая краіна на лясы. Брэст адразу закрыўся і пачаў гуляць ад абароны, а футбалісты былі як таполі на полі. Дынама не нанёс за першую палову ніводнага удару па варотах ізраільцян, а Макабі тое зрабіў тройчы і выглядаў камандай іншага ўзроўню. Дынама спрабавала нешта рабіць, гуляючы праз Мілеўскага, аднак таго даволі спакойна закрылі, і 35гадовы 10 нумар нічога не здолеў паказаць на зямле абетаваннай. Тым не менш, і габрэйскі клуб не здолеў адкрыць лік. У другім тайме ўжо Ігнатовічу прыйшлося ратаваць Дынама пасля камбінацыі Маккабі. Мяч вылецеў на вуглавы, пасля падачы якога італьянскі суддзя паставіў пенальці ў вароты беларусаў за затрымку кісляком рукамі гульца суперніка. Пры гэтым і той трымаў беларуса рукамі. Ігнатовіч быў вельмі блізкі, каб ізноўку ўратаваць Дынама. Аднак не дацягнуўся да мяча. Беларусы намагаліся атакаваць, аднак ствараць моманты і прынамсі біць па варотах атрымлівалася толькі стандартаў, а за габрэйскі клуб мог забіць дальнім ударам Пэрэц. Самы небяспечны момант меў Діало на 68-й, што вываліўся на спатканне з брамнікам, аднак кепска апанаваў мяч і схібіў. Гаспадары былі бліжэй, каб падвоіць перавагу, але ці ратаваў Ігнатовіч, ці хібілі гульцы Маккабі. Напрыканцы паўмоманты мелі Діало і Савіцкі. Спачатку сенегалец не скарыстаў адскок мяча ад суперніка, аднак закульгаў, а няго ж раней сутыкнуўся з каркасам варот і траўмаваўся. А на апошняй хвіліне Савіцкі мог заўняць, аднак не трапіў нават у вароты. Дынама скончыла выступ у лізе чэмпіёнаў на стадыі трэцяга раунду, аднак згодна рэгламенту трапіла ў чацвёрты раунд турніра горшага гатунку Лігі Еўропы. Усё яшчэ была патрэбна адна перамога, каб забяспечыць сябе першую гісторыі еўракубкавую восень, хоць быў менш прэстыжным турніры. Супернікам Беларусі не пашанцавала, бо маглі атрымаць адносна сціплыя клубы з Грузіі, Арменіі, Эстоніі з Фінляндыяй ці нават Фарэрскіх выспаў. Пішыце ў каментарах, калі ведаеце, для якой краіны яны знаходзяцца. Аднак супернікам стаў балгарскі Батэ пад назвай Лудагорац. Арлы 6 разоў гулялі на групавых этапах розных турніраў і выходзілі ў плэй-оф 4 разы. Нагадваю, нават барысаўскі Батэ той рабіў толькі тройчы. Гульня мусіла адбыцца ў Менску, як і раней пры пустых трыбунах, бо брэсцкая арэна не адпавядала патрабаванням УЕФА для гэтай стадыі турніру. Артём Мілеўскі нават не трапіў у склад Дынама, а Діало не быў гатовы на ўсе 100%, хоць і трапіў у аснову. Гульня была асцярожнай, і на пачатку толькі Сядзько на 4-й хвіліне змарнаваў 100% момант, што мог змяніць усё. Балгары болей трымалі мяч, аднак момантаў шмат не стварылі, але ўсё ж пару разоў прабачылі гаспадароў. У другім тайме балгары зноўку стваралі моманты, і толькі Ігнатовіч ратаваў на 55-й. На 70-й пасля вуглавога кісляка Дынама магло забіць, аднак Яўген Хачарыдзі
трапіў у штангу, а Кікі схібіў на дабіванні. А на 73-й зелёныя арлы забілі нечым падобны гол на дынамаўскі ў вароты Астаны. Файная гульня на трэцяга і пас на пустыя вароты, дзе Элвісу Ману трэба было з пары метраў забіць у пустую браму. 1-0. А праз 6 хвілін ужо нідэрландзец адпасаваў на ўбойную пазіцыю іспанцу Марыну. 0-2 і шансаў на паратунак засталося вобмаль. Зрэшты, таго і не сталася. Дынама так і не выйшла ў групавы этап, заступіўшы балгарам, чый склад каштаваў ля 30 мільёнаў еўра. Прытым, выглядала на іх фоне някепска, але за такое групу не выходзіць. Нягледзячы на няўдалы выступ у Еўропе, Сергей Кавальчук сваю пасаду захаваў, наладзіў гульню ў чэмпіянаце і занялі ў выніку 4-е месца пасля леташняга чэмпіёнства. Першапачаткова яно не давала права на еўракубкі, аднак у наступным годзе з'явіўся 3-й еўракубкавы турнір і ўсё змянілася. Аднак гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце свае меркаванні пра прычыны няўдалага выступу ў Еўропе чэмпіёнскага складу Дынама. Не вельмі важна пачуць вашае меркаванне. Гэта істотна дапаможа ў прасоўванні беларускамоўнага кантэнту. Ну а пакуль.